Прывітанне, паважаныя падпісчыкі! Вы на канале Усёмухі. І сёння я хачу падзяліцца з вамі не толькі вершам, які вы пачуеце напрыканцы, але рэцэптам блінцоў, а лепш сказаць, дранікаў. Не-не, не бульбяных, але па смаку, а тым больш па карыснасці яны ні кропелькі не уступаюць бульбяным. І гатуюцца хутка. Не верыце? Упэўніцеся самі. Каб прыгатаваць смачныя хрумсткія блінцы з кабачкоў, нам спатрэбіцца адзін маладзенькі кабачок, менавіта маладзенькі, 100-150 грам цвёрдага сыру, одно яйка, зеляніна і 2-3 ложкі мукі. Кабачок разам са скурай націраем на буйную тарку. Сок з кабачка лепей трошкі адціснуць. Таксама на буйную тарку тром цвёрды сыр і добавляем яго у сумесь да кабачка. Добавляем сюды зеляніну, у каго якая ёсць. У мяне укроп, часнок, ой, прабачце, укроп, цыбулька і пятрушка. Часнок можна добавлять любителям. Хто любіць, зубчык часнаку не перашкодзіць. Добавляем одно яйко, муки 2-3 ложки, солі па смаку, і вось сумесь гатова для выпякання блінцоў. Запякаць на алеі з двух бакоў да атрымання залацістай скарыначкі. Вось такая смаката атрымалася. А напрыканцы хачу падзяліцца з вамі сваім новым вершам «Я словы сэрцам разумею». Смачна з'есці, прыемнага праслухоўвання і да сустрэчы на канале Усёмухі. А я чакаю тваіх слоў, ласкавых, мяккіх і пяшчотных. Яны жыцця майго аснова, радасць дзён цяжкіх і турботных. А я чакаю тваіх слоў, ад якіх сэрца занямее, потым заб'ецца моцна зноў. Твой голас душу мне сагрэе. Словы твае гаючы бальзам, што душу лечыць вокамгненна. Яго гатуеш для мяне сам, шчыра, з любоўю і сумленна. У словах тваіх не туман, праменні сонца ярка зяюць, і не ўводзіш мяне ў зман, як рукі словы абдымаюць. А я чакаю слоў тваіх, добрых, звычайных, зразумелых, глыбокі сэнс шукаю ў іх. Магчыма, і не вельмі ўмела, і ўсё вакол простым здаецца. Ты вучыш не губляць надзею. Размова ручайком ліецца. Я словы сэрцам разумею.